Пахвалёны Езус Хрыстус. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Молімся сёння і просім аб апецы айца Фабіяна для ўсіх нас тут прысутных, ва ўсіх тых інтэнцыях, якія злажылі нашыя браты, сёстры, мы асабіста, у нашых перажываннях, у нашых слабасцях, калі мы просім аб дапамозе чарговы раз, быць можа, дзякуем, і гэта яшчэ больш дае нам надзеі. Айцец Фабіян, ты чыніў цуды 400 гадоў назад, і зараз яны працягваюцца тут, на нашай зямлі. Мы шчыра давяраем табе нашыя просьбы, маленні нашыя. Маці Ружанцовая, тут перад тваім абразом мы ўдзячныя і табе за дар ружанцовай малітвы. Просім Духа Святога, каб ён натхніў нас на шчырую ахвярную малітву, на сапраўднае перажыванне гэтага набажэнства, каб нашыя сапраўды просьбы і маленні былі пачутыя, каб яшчэ больш людзей прыхадзіла з надзеяй і атрымлівала ўсе тыя ласкі, якія так нам бываюць неабходныя. Каб мы не забываліся на тое, што нашае жыццё і так поўнае цудаў, і дзякавалі за кожны перажыты дзень. Каб нашыя справы, нашыя думкі былі накіраваныя на дабро, на святло, на міласэрнасць, і гэта дазваляла нам мець надзею на жыццё вечнае. Пра заступніцтва айца Фабіяна будзем прасіць у наступных інтэнцыях. Слуга Божы Фабіян, заступнік хворых, прашу цябе аб дары аздараўлення для Івана і цярплівасці для ўсіх, хто ім апякуецца. Ойча Фабіяне, прыхільнік збаўлення людзей, прашу аб дары навяртання для маёй сям'і. Прашу тваёй апекі, айцец Фабіяне, ва ўсіх справах маёй сям'і, асабліва прашу аб дары здароўя і супакою. Малюся за сям'ю Бурдукевіч, каб прабачце, каб усё было добра ў сям'і і ласкі збаўлення. Прашу аб заступніцтве айца Фабіяна і Маці Божай Ружанцовай для Влада пры паступленні на вучобу. Прашу аб збаўленні ад алкагольнай залежнасці Станіслава. Прашу Найсвяцейшага Фабіяна аб ласках для маёй матулі, каб аперацыя прайшла найлепшым чынам і дапамагла. Дзякую і прашу. Прашу Найсвяцейшага Фабіяна аб ласках для маёй дачкі Людмілы і каб усё было як найлепей для яе. Дзякую і прашу. Прошу Матерь Божью, заступника святого Фабиана, о помощи в поступлении в Витебский медицинский университет на стоматологический факультет моей дочери Алины по целевому направлению. Прошу отца Фабиана помолиться за здоровье Димки и его мамы Марии. Прошу про заступництво отца Фабиана здоровья для Вероники. Фабіяне, дапамажы ў аздараўленні Веранікі. Прашу памаліцца аб здароўі для дзяцей і ўнукаў, а также праўнукаў, і падзякаваць пра заступніцтва айца Фабіяна за ўсе ласкі, якія атрымліваю ад Бога. Пра заступніцтва айца Фабіяна просім аб здароўі. Пра заступніцтва айца Фабіяна просім аб аздараўленні духоўным і фізічным для Ульі. Пра заступніцтва айца Фабіяна прашу за здароўе цялеснае і духа для Яны, майго сына. Дзякуем, отец Фабіян, што даеш гэтую магчымасць нам тут сёння ўзносіць гэтыя просьбы. І будзем з надзеяй чакаць сапраўднага іх выканання. Будзем маліцца на святым ружанцы, дзякаваць Богу. Таямніцы радасныя, разважанне са святым Янам Паўлам II. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні. На трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца першая — звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. Марыя розумам і сэрцам выказвае поўную згоду на таямнічую Божую волю і гатовая прыняць, спачатку вераю, а потым у сваім дзявочым улонні Божага Сына. Марыя ўмацоўвае нашу надзею, каб мы верылі ў здзяйсненне Божых абяцанняў. Яна заклікае нас заставацца пакорнымі, мець адпаведную унутраную паставу стварэння перад Стварыцелем. Яна заахвочвае нас ускладаць надзею на Хрыста, які ва ўсёй паўнаце рэалізуе збаўчы план нават тады, калі падзеі, якія адбываюцца з намі і вакол нас, здаюцца жахлівымі і цяжкімі для прыняцця. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. І адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца другая: адведзіны Паннай Марыяй святой Альжбеты. Сустрэча з Альжбетаю стала радаснай збаўчай падзеяй. Гэта не толькі спантанная праява добразычлівасці, якую Марыя праяўляе да сваячкі. У дом Захарыі, які страціў дар мовы з-за ўласнага малавер'я, Марыя нечакана прыносіць радасць сваёй веры, адкрытай і гатовай да служэння. Наведваючы святую Альжбету, Марыя становіцца як бы прадвесніцай місіі Езуса і, супрацоўнічаю з самага пачатку свайго мацярынства з адкупленчай справай Сына, становіцца прыкладам тых членаў Касцёла, якія адпраўляюцца ў дарогу, каб несці святло і радасць Хрыста людзям усіх краінаў і ўсіх часоў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная трэцяя. Нараджэнне Езуса Хрыста. Зняволенаму і церпячаму народу, які крочыў у цемры, заззяла святло вялікае. Калі стварэнне свету пачалося ад стварэння святла, то тым больш ззяе бляскам і тое надзвычайнае вялікае святло, якое дае пачатак новаму стварэнню. Ім ёсць сам Бог, які стаў чалавекам. Вестка аб нараджэнні Божага Сына адначасова суцяшае і ставіць перад чалавецтвам вялікія патрабаванні. Вера дазваляе нам спазнаць чулую любоў Бога і адначасова заахвочвае нас саміх да чыннай любові ў адносінах да Бога і бліжніх. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Тваё міласэрдзе. Таямніца радасная чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Цяпер адпускаеш слугу Твайго, Валадару, паводле слова Твайго ў спакой. Бо вочы мае убачылі збаўленне Тваё, якое падрыхтаваў Ты перад абліччам усіх народаў. Святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа Твайго Ізраэля. Хрыстус – святло чалавечага жыцця. Ён святло, бо рассейвае ў жыцці цемру. Ён святло, бо асвячае таямніцу жыцця, бо дае адказы на самыя важныя і адначасова ключавыя пытанні. Хрыстус святло, бо надае жыццю сэнс. Ён святло, бо запэўнівае чалавека ў яго вялікай годнасці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Правінны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная, пятая. Езуса знаходзяць у Іерусалімскай святыні. Калі пасля 3 дзён пошукаў Езуса знаходзяць у святыні, сярод настаўнікаў, Марыя лагодна дакарае яго: «Дзіця, чаму ты зрабіў нам так?» Часта нам цяжка зразумець Божыя намеры. Яны патрабуюць згоды, веры і пакоры. Марыя для нас прыклад чалавека, які аддаецца кіраўніцтву Духа Святога, прымае і захоўвае ў сэрцы словы аб'яўлення, як добрае зерне, спрабуе іх зразумець ва ўсёй паўнаце, каб пранікнуць у глыбіню таямніцы Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах, адчайным маленнем нашым, ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, Панна наша, апякунка наша, уцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас далучай. Пане Езу Хрысце, Збаўца наш, напярэдадні сваёй смерці Ты маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто верыць у Цябе, былі адно. Май ласку праславіць цудамі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які ўсё сваё жыццё ў працы і цярпенні прысвяціў таму, каб споўнілася жаданне Тваё, каб настала адна аўчарня і адзін пастыр. Просім Цябе, Пане, праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, Каралевы Ружанца, верным шанавальнікам якой быў айцец Фабіян, далучы яго да ліку благаслаўлёных. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Літанія да слугі Божага Фабіяна, славутага цудамі ў Стоўбцах. Кіры элейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Троіца Адзіны Божа, Святая Марыя, святыя апосталы і евангелісты, святыя мучанікі і мучаніцы, святыя вызнаўцы і настаўнікі, святыя законнікі і пустыннікі, святыя святары і левіты, слуга Божы Фабіяне, прыхільнік хвалы Божай, аздоба ордэна прапаведнікаў, Сыне святла, прыклад чыстасці, люстра пакоры, веліч ты думкамі пра Бога, апостал святой веры, прыхільнік збаўлення людзей, руплівы прапаведнік, пабожны святар, палаючы светач Божай любові, славуты цудамі, суцяшальнік засмучаных, заступнік вандроўных, выратавальнік няшчасных, успамога сіротаў, вызваленне прыгнечаных, заступнік хворых, абаронца ад нязгодаў, надзейны праваднік, утаймавальнік непрыяцеля, анёля спакою, надзея тых, хто ў роспачы, найміласэрнейшы наш апякуне, праз заслугі айца Фабіяна, Цябе просім, будзь да нас літасцівы, выслухай нас, Пане, ад усяго злога выбаў нас, Пане, ад усялякага грэху, ад Твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны, заразы, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерці, ад усялякіх злых прыгодаў, слугу Твайго Фабіяна, да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку, Цябе просім, праз заступніцтва айца Фабіяна, Касцёл у нашай айчыне узмацніць май ласку, Цябе просім, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Антыфона. Справядлівы заквітнее, як пальма вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божы Фабіяне. Молімся. Божа Ойча ўсемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёю неспасцігальнаю моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызвалены ад грахоў, захаваны ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Шосты дзень навэны да Маці Божай Шкаплернай. О Маці наймілейшая, з любоўю і прадбачлівай апекаю Ты ахінула нас сваім шкаплерам, як шчытом, каб абараніць ад сатаны. Учыні, каб з Тваёй дапамогаю мы адважна змагаліся з сіламі зла, заўсёды адкрытыя на Твайго Сына Езуса Хрыста. Падумаем пра нашы інтэнцыі, якія мы, быць можа, найбольш хацелі бы зараз, каб пачуў Пан Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Маці Божая з гары Кармель, маліся за нас. Літанне да Маці Шкаплернай з гары Кармель. Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Каралева святога Шкаплера, Маці ўсіх пакліканых да хвалы, Марыя, якая ззяеш хвалою Панны з гары Кармель, Заступніца і валадарка Кармелю, Святыня Бога, аздоба гары Кармель, ад усялякай небяспекі выбаў нас праз Тваё заступніцтва. Ад усялякай спакусы да граху выбаў нас праз Тваё заступніцтва. Ад усялякага неспакою і няпэўнасці сумлення, ад прабывання ў смяротным граху, ад цярпення ў чыстцы, праз Тваю любоў да Твайго Сына Божага, праз Тваю спагадлівасць да людзей, Праз усе Твае болесці і радасці мы грэшныя, Цябе просім, выслухай нас. Каб мела ласку прывесці нас да сапраўднага духу пакаяння, каб мела ласку выпрасіць для нас цноту хрысціянскай пакоры і чыстасці, каб пад Тваёй апекаю мы маглі аддаць Богу сваю душу. Каралева шкаплера з гары Кармель, Цябе просім, выслухай нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, каралева святога шкаплера. Молімся. Божа, які меў ласку адарыць ордэн кармелітаў асабліваю апекаю Найсвяцейшай Панны Марыі, учыні ласкава, каб мы, умацаваныя апекаю святога шкаплера, дасягнулі вечнага шчасця. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Фабіяне, наш цудатворца, стаўпнічы ды абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаўпнічы ды абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаўпнічы ды абаронца, нам шлях збаўлення пакажы,